Злачынец Лукашенко даў рады падзяліць беларусаў на ябасек і змагароў, на патрыётаў ды здраднікаў, на грамадзян Беларусі і на беглых, непатрэбных, бескарысных для ягонага рэжыму. Да мне насрать, что будет, когда я помру. Раз'яднанне, раздзяленне народа – галоўная умова для эфектыўнага існавання фашысцкіх рэжымаў, а рэжым Лукашэнкі, безумоўна, такі. Лукашенко больш за ўсё на свеце баіцца аб'яднання беларускай нацыі. Ён да смерці абасраўся тады ў 20-м годзе і дагэтуль не можа забыць тых прыўкрасных, прыгожых падзей. І таму рэпрэсіі на Беларусі не спыняюцца. Картапляная галава трасецца ад уяўлення паўтора падзей 20-го года і добра робіць, таму што паўтор будзе. І, канешне, ўжо без кветак, з якім-небудзь жалезам. Страх аграфюрера не мае межаў, і ягонае заяч'е сэрца безупынна калоціцца вот ужо амаль 4 гады. Шкада, канешне, калі яно абарвецца і ён праз смерць міне пакарання. Але спадзяюся, што ўсё ж такі не. Бандыта не міне каляровы квест, які называецца задротам. Тое, што страх Лукашэнкі не праходзіць, сведчыць павелічэнне рэпрэсіяў. Згодна аналітыцы аб'яднання сілавікоў Беларусі Белпол, у 2020 годзе у вытворчасці сілавікоў нелегітымнай улады было 1472 крымінальныя справы па выключна палітычным артыкулам крымінальнага кодекса. У 2023 было ўзбуджана 5012 спраў, у 3 разы больш. Таксама па выключна палітычным артыкулам. Згодна аналітыцы Белпола, з улікам крымінальных спраў, што меліся на 1 студзеня 2023 года і узбуджаныя на працягу таго ж 2023 года, у минулым 2023 годзе агулам рэжымам расследавалася 6483 крымінальных справы па выключна палітычным артыкулам крымінальнага кодекса і 2375 крымінальных спраў, узбуджаных па іншых артыкулах крымінальнага кодекса, якія лукашысты выкарыстоўваюць дзеля правядзення палітычных рэпрэсій. Сярод другой катэгорыі ёсць неістотны адсотак крымінальных спраў, што узбуждаліся не па палітычных матывах. Але ёсць і станоўчая інфа. Па выключна палітычных артыкулах крымінальнага кодекса было прыпынена 1626 спраў. То бок 25% ад агульнай колькасці знаходзячыхся ў вытворчасці. Відавочна, што прычынамі прыпынення расследаванняў асноўнай масы вышэйузгаданых крымінальных спраў з'яўляюцца неўстанаўленне абвінавачаных, то бок асобы, якія здзейснілі злачынствы, не ўстаноўленыя. Абвінавачаныя хаваюцца ад органаў крымінальнага пераследу або знаходзяцца за межамі квітнеючай лукашысцкай дзяржавы. І гэтая статыстыка па прыпыненым крымінальным справам красамоўна і пераканаўча сведчыць, што міты лукашэнкаўскай прапаганды аб усімагутнасці сілавікоў, аб тым, што яны ўсіх знойдуць ды пасадзяць за краты, проста піздабольства. Насамрэч, па шматлікіх злачынствах, здзейснёных непасрэдна супраць Лукашэнкі і яго гайні, не знойдзена ад 25 до 50% фігурантаў. А зараз адмоўная інфармацыя. Прыпыненыя крымінальныя справы – гэта міна запаволенага дзеяння для беларусаў, якія бралі ўдзел у пратэстах 2020 года. Больш за 2000 палітычных крымінальных спраў чакаюць сваіх ахвяраў. Таму я вам раю не вяртацца. Не вяртацца ў лукашэнкаўскі канцлагер. Лукашысты нічога не даравалі і нічога нікому не даруюць. Не верце камісіям па вяртанню ды сваякам, што
мабыць, пераконваюць, маўляў, прыязджай, мо пракаціць. Не пракаціць. Оставайтеся на воле. У 2023 годзе мусара завершили расследаванне 3180 спраў па выключна палітычным артыкулам з 6500, якія знаходзіліся ў вытворчасці, то бок 49%. Такім чынам, па выключна палітычным артыкулам Крымінальнага кодекса у 2023 годзе лукашысты установілі 1809 асобаў, якія зрабілі злачынства, то бок падазраваемых або абвіняемых па крымінальных справах. Іх колькасць складае 36% ад колькасці узбуджаных у 2023 годзе крымінальных спраў гэтай катэгорыі. Па факту лукашысты апрацавалі меней за 1% тых, хто браў удзел у супраціве вусатаму таракану. Па факту лукашысты ні разу не крутыя, проста чмоні, якія выужваюць злачынцаў соцсетак за старыя каментары ці лайкі. Працуючы падобным чынам, лукашысты ніколі не стрымаюць сваей пагрозы, што яны ўсіх знойдуць і ўсіх пакараюць. Таму што хутка іх саміх пакараюць. Час набліжаецца і кара непазбежна. Вашыя дзеці будуць саромецца вас і прыводзіць у парадак вашыя апаганеныя магілы. А зараз типа прыкол. Недасілавікі таракана ў дачыненні да жанчын у 2023 годзе узбудзілі 81 крымінальную справу за гвалт або супраціў карнікам, ну і іх памагатым. Вот чмоні. До 2020 года мусарам увогуле было ганебна выступаць у якасці пацярпелага ў такіх справах. Але зараз абмежаванняў няма. Кончены на службе у конченага. Ну, насамрэч гэта не смешна, бо гэта банальнасць зла. Пра адміністратыўныя справы я тут нават і не ўзгадваў. Для аматараў сур'ёзнай статыстыкі і аналітыкі я пакідаю ссылку на аўтараў у апісанні пад відэа. На сёння ўсё. З павагай. Жыве Беларусь, слава Украине! Поэтому, друзья, боритесь, иначе никогда мы не построим страну для жизни. Нужно бороться, отстаивать свои права. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и поховая след старый.